Прывітанне! Я цёця Іра, которой да ўсяго ёсць справа, а вы на маім канале. Мы, як звычайна у падкасце, дзе я гляджу шоу «Мамачкін сынок», разважаем пра сямейнае шчасце, яго прычыны і тое, чаму яно можа не складвацца. Як тыя людзі, которые хочуць дапамагчы, бывае, вельмі моцна мяшаюць. Ненормально – это когда жена не убирает за мужем. Но он не А маленький ребенок. Я его люблю. Не могу по-другому. Ну, он мой муж. Милен, можно мне нормально поесть, без вот этих твоих комментариев? Если я не приготовлю, то никому это не надо. Сын будет голодный. Он просто бы без меня не выдержал. Паслухаўшы пачатак гэтага сюжэта, я рэальна паставіла сабе зусім іншае пытанне. Не так, як глядзяць у праграме. Там пытаюцца, ці памірацца жонка і свякроў. Ведаеце, у мяне пытанне, ці гэтая дарослая самастойная жанчына будзе далей цярпець вось гэты здзек над сабой. Я вангую, што яна пакіне гэтага мамачкінага сыночка і будзе жыць сваё шчаслівае жыццё далей. А вы што думаеце з гэтай нагоды? Гэтым разам пагаворым пра сям'ю, у которой, здавалася б, усё ёсць для таго, каб быць шчаслівымі, але ўсё-такі не атрымліваецца. Гэтым разам не мужчына прывёў у хату да сваіх бацькоў абранніцу жонку, а наадварот, і муж, і яго бацькі жывуць у хаце маладой жанчыны. Як жа так атрымалася? Давайте пачнём по парадку. 2 года назад Михаил предложил, чтобы его родители переехали жить к ним, в квартиру Милены в центре Москвы. И она согласилась. Им сложно жить вот одним, без помощницы. Мама нужна. Я не понимала еще вообще масштабы этого бедствия. Как только мы начали жить вместе, начались какие-то раздражения у Милены. Галоўнай гераіняй гэтага сюжэту, на маю думку, з'яўляецца маладая жанчына. Яна вельмі прыгожая і актыўная. Яна артыстка, спявачка, менеджерка сама сабе і агулам займаецца музыкай. У яе мама дала ёй вельмі творчую такую адукацыю. Дзяўчына і малявала, і спявала, і змагла рэалізаваць сябе як вельмі творчага чалавека. Зараз у яе ёсць 6-пакаёвая кватэра. Праўда, складвалася з гэтай кватэрай і з лёсам жанчыны не так проста. Той хлопец, пра которага мы сёння гаворым, ужо не першы яе муж. Адныя стасункі доўжыліся не вельмі доўга, у яшчэ адных стасунках яе муж памёр, і вось зараз 4-ты шлюб у яе з хлопцам, который аказаўся, на яе думку, мамачкіным сынком. Дзяўчына гадавалася ў поўнай сям'і, проста потым бацькі разышліся. А яшчэ нядаўна у яе памерла маці, і гэта стала вельмі балючай для яе стратаю. Попросили в одно время, чтобы мы побыли с собачками. Мы решили помочь и так и задержались здесь. Миша попросил вас помочь в момент, когда у Милены случилось горе? Да, горе там, с мамой беда была. Они очень близки были с мамой. Людмила Марковна, Царство Небесное, очень была хорошим человеком, просто замечательный человек. И я, посмотрев на нее, я думала, что Милена похожа на свою маму. Такая, думаю, мне сноха и нужна. Што тычыцца мамачкінага сынка, яе мужа, то ён таксама з поўнай сям'і. Нібыта ўсё ў парадку. Бацькі да гэтага часу разам, бацька ваенны, мама за ім усё жыццё ездзіла па гарнізонах. Нібыта ўсё ў парадку. 2 дзяцей у іх, 1 сын жыве асобна. Вось гэты герой праграмы, которага мы абмяркоўваем, жыў увесь час з бацькамі, а зараз у яго ёсць жонка, свае стасункі, але ў гэтыя стасункі ён ізноў жа забраў з сабой бацькоў. Я всегда советовался с мамой. Мама точно знает, какая жена должна у меня быть.
яшчэ трохі раней, калі у жанчыны былі праблемы, ёй трэба было выплочваць вялікія даўгі, каб не страціць кватэру, то вось сённяшні яе муж прадаў сваю двухпакаёўку ўласную, каб аддаць ёй грошы, каб вырашыць усе яе праблемы. І вось гэта, па словах жанчыны, стала якраз тым вырашальным фактарам, пасля которага яна зразумела: так, гэта той мужчына, которому можна даверыць сваё жыццё, свой лёс, з которым можна ісці побач па жыцці, што гэта дарослы чалавек, который можа і падтрымаць, і прыняць уласнае рашэнне, і дапамагчы ў складаны момант. Миша продал квартиру, принес мне эти деньги, я была в шоке. А как же так? Ну, мы с тобой не поженились, никаких документов. Он говорит, мне ничего не надо, я мужчина, я так решил. Я не смог остаться в стороне и по-другому поступить. Я считаю, я не мог. Уласна кажучы, вось за такога адказнага мужчыну, который здольны на вось такія дзеянні, яна і выходзіла замуж. Што ж атрымалася праз пару гадоў, калі бацькі пасяліліся у яе кватэры і дзве фактычна сям'і сталі жыць разам. Яна спрабавала весці свой лад жыцця як сучасная, адукаваная жанчына, которая працуе і мае ўласны бізнес. І часам у яе не ставала некалькіх мінутаў, каб прыгатаваць, напрыклад, мужу сняданне. А мама мужа гэтага дараваць не магла. Ненормально – это когда жена не убирает за мужем. І увесь час папікала жанчыну, што вось мой сын аддаў табе грошы, ён у цябе уклаўся, а зараз ты пра яго не клапоцішся. І ведаючы пра тое, што жанчына любіць сваіх сабачак, папікала яшчэ і сабачкамі. В приоритете у Милены собачки. Она их считает своими детьми, они и на постели, и они и спят вместе с ними. Это вообще не гигиенично. Што, маўляў, прыгатуеш ежу для сабак, а мужу не прыгатуеш. Што сабакі табе даражэйшыя за чалавека. Але, дарагія мае, мы хіба жывём у сучасным свеце. Мужчына ў нас гэта не той чалавек, который патрабуе пастаяннага абслугоўвання. Мы хочам, каб мужчына быў паўнавартасным членам сям'і, каб ён мог таксама падтрымаць сваю жонку, і калі яна не паспявае прыгатаваць сняданак, то мог бы прыгатаваць сняданак і сабе, і жонцы. Ну, а што тычыцца сабачак альбо коцікаў, то ў іх, у адрозненні ад мужчын, ну, проста няма ручак, і яны самі сабе сняданак не прыгатуюць. Праблемы ж, як звычайна, мужчына бачыць у тым, што не складаюцца адносіны паміж жонкай і яго мамай. Ну, як бы ён сам не пры чым. Ён такі прыўкрасны ў нас, ён падаруначак, а вось жанчыны чамусьці не могуць паміж сабою ладзіць. Ну, пра малодшую жанчыну мы ўжо пагаварылі, а што да старэйшай, то мне хочацца сказаць, што яна такая тыповая жонка афіцэра. Мне даводзілася ў жыцці таксама шмат сустракацца з такімі жанчынамі. Я разумею, як ім было складана. Ім прыходзілася проста забыць пра сябе, бо сёння яны жывуць тут, заўтра яны жывуць там, мяняюцца гарнізоны, трэба перавозіць дзяцей, муж вечна там недзе в страю, а ўсё ляжыць на ёй. Уся сям'я проста увесь побыт, дзеці, школы, заняткі, чым накарміць, дзе што купіць, дастаць і гэтак далей, всё вырашае яна, бо проста муж увесь час на службе. Это не работа, калі ад 8 до 5 на працы, а потым прыходзіць чалавек дадому. Часта бывае так, што тыя, хто служаць, яны занятыя 24/7 і сваю сям'ю бачаць вельмі рэдка. Ну, то бок яна мусіла стаць такой, каб проста захаваць сваю сям'ю. І зараз яна працягвае камандаваць ужо ў сям'і сына. Ніяк не можа спыніцца. Тое, што яна ўмешваецца ў жыццё маладой сям'і, гэта б яшчэ, можа, неяк можна было перанесці. Там сняданкі, не сняданкі, але ж яна хоча забраць на сябе ўладу нават над
целам маладой жанчыны. У пары нема сваіх дзяцей. Тема детей для меня на данный период времени очень болезненная. Миша, зная это, постоянно мне говорит, вот мама же ждет внуков. Мама права, нельзя все время жить в страхе. Просто нужно немножко перезагрузиться и начать с новыми силами. Як высвятляецца ў праграме пазней, яны спрабавалі нават рабіць эко, але потым высветлілася, што жанчына не можа проста нарадзіць па стану здароўя. Нават эко ёй не дапамагае. Мы с Мишей делали уже ЭКО, и я чуть не умерла. У меня выпадали волосы, у меня кровь из ушей шла, вы понимаете, сосуды. Мне нельзя. И потом нам пришли анализы, что у меня генетически просто мутация крови, при которой нельзя делать ЭКО, иначе я умру. Ты разрушила все наши мечты с Александром Михайловичем одним вот этим движением. Для меня же ведь тоже трагедия. Все, хватит, я поняла, ты эгоистка. Эгоистка до мозга костей. Тое, што ў другога сына ўнукі ўжо ёсць, але яны проста жывуць асобна, яе не задавальняе. Вось ёй трэба вось проста тут, дзе яна стаіць, каб вы ўзялі і нарадзілі ўнукаў. Прычым, калі пара абмяркоўвала паміж сабой магчымасць узяць дзіця з дзіцячага дома, то гэта яе таксама не задавальняла. Была идея такая взять из приюта ребеночка. Как только я сказал своим родителям, мама вообще сразу сказала нет, потому что не твоя кровь. В общем... Решение снова приняла мама. Получается так, да. Чамусьці яна вырашыла, што можа забараніць ім прымаць такое рашэнне. Вельмі балючае і вострае пытанне, которое закранулі ў гэтай праграме, у гэтым выпуску, гэта дзеці. Тое, што нехта хоча, каб жанчына нараджала дзяцей, тое, што жанчын увесь час папікаюць дэмаграфічныя сітуацыі ў краіне, знаёма і нам у Беларусі таксама. Я хочу, чтобы ты испытала счастье материнства. Мой сын должен быть отцом. Ну надо, постарайся. Ведь это, представляешь, как твоя мама была бы рада? Как все мы. Вы знаете, что для Это меня полная это травма. семья, когда дети. Ну, дети просто так не даются. Это очень тяжело. Сколько в жизни разных бывает ситуаций. Женщины проходят через такие испытания. Даже войну детей рожали. Увесь час з высокіх трыбунаў кажуць, што трэба ражаць, увесь час кажуць, што дэмаграфічны крызіс, увесь час абвінавачваюць жанчын, забараняюць аборты, некія там кансультацыі праводзяць, святароў прыцягваюць да гэтай працы, што заўгодна. Але ў жанчын ніхто не пытае, а ці могуць яны гэта рабіць, а ці хочуць яны быць маці ў такой сітуацыі, которая склалася навакол. А ці не будзе шкодзіць гэта іх здароўю? І увогуле, ці забяспечыла дзяржава магчымасць гадаваць дзяцей годна і з гонарам? Пара хоча дзяцей альбо не хоча дзяцей. Жанчына можа нарадзіць альбо не можа нарадзіць. Гэта яе выбар, гэта яе рашэнне, ну ці гэта лёс, калі не можа. І папікаць яе гэтым, папракаць зусім недобра і рабіць так не варта. Уласна, раней, вось у жанчын майго пакалення і ў тых, хто яшчэ старэйшы за мяне, асобага выбару не было. Ну, жанчыны нараджалі проста таму, што нараджалі. Канешне, нельга параўноўваць сітуацыю, напрыклад, пасляваенную, калі нарэшце наступіў мір, нарэшце прыйшлі там мужы ці жаніхі з фронта, прыйшлі жывымі. Канешне, тады быў уздым, тады быў дэмаграфічны пад'ём, тады дзеці нараджаліся, нараджалася іх шмат. Зараз маладыя людзі вельмі свядома ставяцца да пытанняў нараджэння дзяцей. І гэта новая нармальнасць, которую старэйшаму пакаленню трэба проста з павагай прыняць. Ну, калі мне мае дзеці кажуць, што
Там, мама, вось ты там мяне пакрыўдзіла, калі я была малодшая, там ты нешта зрабіла не так. Вось да гэтага часу моя старэйшая дачка памятае, што я яе адзін раз у жыцці паставіла ў кут, вось так пакарала. І нават, як яна кажа, забараніла глядзець у акно. Вось такая я была злосная маці. Але я хіба тады так расстроілася, так сама разнервавалася, што ніколі больш такога не рабіла, але вось, ну, дзіця пакрыўдзіла. Ну, я потым проста стала гаварыць, што, ну, ведаеш, я тады была маладзейшая, чым ты цяпер. У мяне не было досведу, я не ведала, як выхоўваць дзяцей. Ну, вось бачыш, так атрымалася, што мы з табой выхоўвалі адна адну. І зараз, калі мае там дочкі ці дзяўчата з іх пакалення не гатовы ражаць так рана, як нарадзіла я, я разумею іх. Яны хочуць сябе зразумець. Яны хочуць быць гатовымі да мацярынства, калі яны выберуць мацярынства, а не патрапіць вось так, як я, 21-гадовай студэнткай з дыпломнай працай за плячыма, з мужам-студэнтам, з мамай, папам, которые далёка, атрымаць яшчэ малюткае дзіця, з которым я проста рэальна не ведала, што рабіць. Дзіця гэта быў кожны дзень квест. А на гэта зараз не ўсе гатовыя, і гэта права людзей. Прымушаць нараджаць вось проста зараз і таму, што ў нас тут дэмаграфічная яма, вось у вас яма, вы ражаеце, хочацца сказаць, асабліва мужчынам на высокіх трыбунах. Вось, а дзяўчат, калі ласка, пакіньце ў пакоі. Іншае пытанне, што зараз нават эколагі гавораць пра тое, што з глобальным пацяпленнем жанчынам будзе ўсё больш і больш складана цяжараць і нараджаць дзяцей. Вось такое зрабілі, адно з апошніх высноваў зрабілі навукоўцы ў гэтым пытанні. І таму ставіцца да жанчыны трэба вельмі бережна. І калі вось раптам яна, як гераіня нашага сюжэта, не можа фізічна, па медычных паказчыках не можа нарадзіць, калі ласка, не забараняйце ёй зрабіць шчаслівым іншае дзіцятка. Для мяне ўласна пытанне, чаму маладая жанчына, прыгожая і адукаваная, у которой ёсць усё, і праца, і самарэалізацыя, і нават велізарная кватэра, чаму яна патрапіла ў такія стасункі, дзе ўсе нешта ад яе патрабуюць? Чаму яна не змагла ці не захацела застацца самастойнай? Псіхолог таксама задаўся гэтым жа пытаннем і высветліў, што ў яе проста закладзена выхаваннем, что нельга сварыцца со старейшими. И вот посмотри, что происходит в этом треугольнике. Все три ситуации, которые я только что описал, исходили вот отсюда. Ни одна стрелка твоего права отстоять свои границы не направлена сюда. Она направлена либо на Мишу, либо на себя. Почему ты не можешь направить свою энергию и злость вот сюда? На старшего человека ни в коем случае нельзя агрессировать, нужно уважать. Вось такая хорошая дзяўчынка, добра выхаваная, стала праз сваё добрае выхаванне ахвяраю людзей, которые не улічылі тое, што яна таксама самастойны чалавек і мае свае псіхалагічныя межы. Псіхолог прапанаваў ёй папрацаваць менавіта з гэтым. Вернемся к треугольнику. Видишь, что здесь нет ни одной стрелки. И видишь, как ты замыкаешься во внутренней паре, демонстрируя агрессию либо по направлению к Мише, либо по направлению к себе. Я хочу, чтобы ты научилась отстаивать свои собственные границы. Я хочу, чтобы ты нарушала границы других людей, наблюдала за тем, как они их отстаивают, анализировала, а затем эти инструменты по отстаиванию границ забирала себе и пользовалась ими. Падумаць пра тое, што калі гэта твая кватэра, гэта твая уласнасць, і ты не хочаш, каб тут больш жылі іншыя людзі, ты мусіш паказаць ім, што гэта тваё права. Тым больш, што у бацькоў мужа ёсць уласная кватэра. Але тут сюрпрыз. Марина Олеговна, я хочу сдать квартиру, чтобы я и ваш сын жили комфортно, были деньги, и мы просто переедем вдвоем. Где мы-то будем? Марина Олеговна, у вас есть собственная квартира. Собственная, между прочим, не маленькая. Мы же сдаем свою квартиру.
Вот эти деньги для тебя, для наших внуков. Мы спокойненько вернем эти деньги этим людям. Вы переедете обратно в свою жилплощадь. Меня сюда, в эту квартиру, привел мой сын. Попросил пожить с вами. Ну и он мне должен тогда сказать, чтобы я ушла отсюда. Только так этот вопрос может решиться. То бок, нібыта атрымліваецца, што жанчына выганяе іх на вуліцу. Хлопец што робіць? Чэша галаву і кажа: ну навошта ты так робіш? Ён увогуле вельмі хутка адмаўляецца ад сваіх жаданняў. І вось з гэтым псіхолаг таксама працуе. Апынулася, што хлопец вельмі залежны ад таго, ці мама ухваліць яго рашэнні. Ад маленства ён як у люстэрка ў маму глядзеўся. Калі мама кажа гэта добра, значыць гэта добра. Калі мама кажа гэта смачна, значыць гэта смачна. Я действительно увидел, что мама в некоторых ситуациях давила на мои решения самостоятельные. Сейчас для меня это какой-то новый опыт. Принимать свои решения, не опираясь на мамины мнения. Хаця, калі ў яго спыталі: а чаго хочаш ты? То ён якраз назваў не тое, што хоча мама. Расскажи мне о своей мечте. Красная двухдверная машина. А что с детьми? Я бы хотел, да, получить этот опыт отца. Чувствуешь ли ты огонь внутри? Да. Мама, кажется, не разрешает тебе много работать. Хобби превратилось у меня в работу. И я иногда могу не останавливаться. У меня нету усталости. Я работаю. И Даже когда ты говоришь сейчас, ты буквально загораешься. І псіхолог вучыць яго адстойваць свае жаданні. Як вы думаеце, што дапаможа яму у гэтай працы? Ну, конечно, стужкі. А яшчэ сюрприз – свечки. Я хочу, чтобы ты не тушил ее, а разжигал этот огонь внутри себя действием. Бо калі мама кажа хлопцу, што трэба адмовіцца ад нейкага пажадання, псіхолог параўноўвае гэта з тым, як нехта гасіць полымя тваёй свечкі. Мне падалося, што вось малады мужчына якраз на гэта зрэагаваў. Все желания пропали. Потух огонь, который горел внутри тебя, но его потушил не ты. Его потушил кто-то снаружи. Мама? То, что мама тушит в тебе огонь, стало для тебя нормой и правилом. Што ж тычыцца мамы, жанчыны, которая самая блізкая мне па ўзросту і найбольш зразумелая, бо мы з ёй з аднаго пакалення. І такіх, як гэта мама, я маю сябровак вакол сябе. Гэта мама лічыць сябе абсалютна бязгрэшнай і упэўнена ў тым, што толькі яна заўсёды мае рацыю. І я часта таксама. Што ж параіў ёй псіхолог? То вы должны будете признать, что вы как будто бы ошибались. А ошибиться для вас невыносимо. И вот мое задание будет связано с тем, чтобы научиться признавать собственные ошибки. Чем же я так врежу им? От меня только добро. Я не могу принять. Але калі кажа пра гэта дзіўнае заданне мужу, ён узгадвае выпадак, калі жонка адмовілася дапамагчы яго сястры. Какие ошибки? Ошибок не помнишь? Не. С моей Есть такая сестрой ошибка. 3 года назад, припомним, она просила с внуками посидеть. Вот ты отказала. И у них путевка пропала. Они и деньги потеряли, и отдых потеряли. И на свадьбу не пригласили. И сейчас уже это целый комок обид. Марина Олеговна решает выполнить задание психолога и позвонить сестре мужа. Галь, столько времени прошло. Никак не могла тебе позвонить. Все-таки я тебя обидела. Извини, пожалуйста, если сможешь. Я рада твоему звонку, рада, что ты смогла признать, что ты была тогда не права. Для яе таксама было дзіўным пабачыць, што і яна не ідэальная. Гэта, конечно, патрэбная вельмі рэч. І калі вельмі шчыра, то пабачыць сваю неідэальнасць
Вельмі карысна ў тым сэнсе, што лягчэй робіцца жыць. Как вы справились со своим заданием? Я прислушалась к вашему совету. Ну вот, к моему большому сожалению, ошибки я А нашла. почему же, к сожалению? Помните, мы говорили с вами Я о же том- думала, что я делать ошибок не могу. Не бойтесь совершать ошибки. Важно уметь понимать, что вы это делаете, и знать, что можно сделать для того, чтобы их исправить. Рашэнне, конечно, ёсць, падказаў рашэнне сябар маладой жанчыны. А што кажа, калі вам проста зняць меншую кватэру, а гэтую здаць? Калі гэтую кватэру будзеце здаваць, у вас будуць дадатковыя грошы на тое, каб і машыну некую купіць, тады з'явіцца нагода, рэальная нагода, каб усе пакінулі гэтую кватэру. А ты с нами посоветовалась? А Миша знает об этом? Не переживайте, я собственник квартиры, поэтому пойдемте туда выйдем. Да. Я думаю, что вам здесь не место. Вы меня уж извините. Да. Спрабавалі, сварыліся, расходзіліся, дамаўляліся, але ўсё ж такі раз'ехаліся. Пользуясь случаем, я бы хотела, чтобы Марина Олеговна прямо при вас рассказала, что она сделала со своей квартирой, потому что Миша об этом не знает. Да, а вот здесь я немножко вступлю и позволю себе небольшой комментарий. Точно так же, как эта квартира твоя, и ты имеешь право чувствовать себя здесь хозяйкой, то, что Марина Олеговна сделала со своей квартирой, это ее дело, потому что она хозяйка там. И если мы решим разъехаться, получается, а вы куда поедете? Как с этим поступить? Нас не спросили, куда мы поедем. Вот получается, что ехать-то нам некуда. Но дело в том, что я предложила решение. У нас есть риэлтор, сказал, что нам поможет с вашими квартирантами, и вы можете спокойно переехать в свою квартиру, на свою жилплощадь. Да. Маладая сям'я жыве асобна, у малой кватэры, у двухпакаёўцы. Бацькі з'ехалі ў сваю кватэру, ну а вялікая шасціпакаёўка прыносіць грошы і, магчыма, дапаможа спраўдзіць мары гэтай самай маладой сям'і. Але калі вы думаеце, што жанчыны 50+ так хутка мяняюцца, то вы памыляецеся. Праз 2 месяцы пасля праекта мама сказала наступнае. Конечно, если сын решит вернуться домой, то мы его примем обратно. Вось такая гісторыя. Мае простыя і гендерна-песімістычныя, скажам шчыра, прапановы жанчыне не былі прынятыя. Псіхолагу ўдалося такі яе памірыць, ну з чым я ўсіх віншую, бо не трэба слухаць ні чужую маму, ні нават чужую цёцю Іру. Трэба трымацца ўласных рашэнняў і слухаць сваё сэрца. А што вы думалі з гэтай нагоды? Ці бачылі вы такія сем'і? Як у вашым асяроддзі самастойныя жанчыны выхоўваюць сваіх мужоў? Раскажыце ў каментарах. Вельмі цікава. Пабачымся яшчэ і пачуемся.